Мы працягваем і прыглядаемся да азіяцкай гульні Лукашэнкі. Вялікія спадзевы перадусім на сяброўства з Кітаем, аднак не пакінулі ў баку і Паўночную Карэю. Пытанне, што сам узурпатар можа прапанаваць, бо каб не тое, што пусцілі ў кампанію дрэнных хлопцаў, а нават далі побач пастаяць, кошт можа быць вялікі. Дапамога ў абыходзе санкцыяў, рост закупу беларускіх калійных угнаенняў, крэдыты і інвестыцыі. У распараджэнне ініцыятывы Белпол трапіў дакумент з аналізам, а хутчэй планаў і намераў, што датычыць стасункаў рэжыму Лукашэнкі з Кітайскую Народную Рэспублікай. Яны падзяліліся ім з Белсатам. Этот документ мы получили непосредственно из Беларуси. У Белпол достаточно информаторов внутри страны, и вот эта информация, по нашему мнению, была бы интересна нашим демократическим СМИ, мы передали ее Белсат. Это такой документ, он относится к грифу для служебного пользования. Это не для распространения. У палітычнай прадмове да дакументу асаблівая ўвага надаецца планаванаму ўступу Беларусі ў шанхайскую арганізацыю супрацы і БРИКС. Гэтыя ініцыятывы эканамічнай інтэграцыі, дзе галоўную ролю адыгрывае Пекін. Большая частка справаздачы прысвечаная эканамічнай супрацы паміж краінамі. Яе аўтары зазначаюць, тавараабарот за год вырас амаль на траціну і цяпер сягае амаль 7 мільярдаў 700 мільёнаў долараў. Што праўда, гэтая прыгожая лічба на 2/3 складаецца з кітайскага імпарту ў Беларусь. Аснову ж нашага экспарту складаюць калійныя угнаенні. Доля беларускага калію на кітайскім рынку складае больш за 30%. Гэта больш за 4 мільёны тонаў калійных угнаенняў. Лукашенко ж разумее, що... Лукашенко разумее, што ён ужо не васал Расіі, а васал Китаю, бо Россия сама васал Китаю. Ну а васал васала гэта васал. Эканамічна Китай атрымлівае ад Беларусі ўсё, што яму трэба. Беларусь, перадусім, це пастаўнік. Беларусь для Китаю гэта перадусім пастаўнік аграпрадукцыі. Не тое, каб Китай сапраўды меў у гэтым вялікую патрэбу, але для падтрымання яны будуць і надалей купляць беларускія тавары, каб эканоміка Беларусі працавала. Да таго ж будуць фінансавыя ўліванні. Згадваецца ў справаздачы беларускіх чыноўнікаў і запуск, цытата, спецыяльнага гандлёвага каналу для падсанкцыйных тавараў. Практычна схемы абыходу рэжымам Лукашэнкі заходніх санкцыяў з дапамогаю Кітаю. Што праўда, Паднябесная не заўсёды працягвае руку дапамогі. Гэтак у 2021 годзе Дзяржаўны банк развіцця Кітаю спыніў крэдытную лінію кампаніі «Слаўкалій», што належыць блізкаму да Лукашэнкі расійскаму алігарху Міхаілу Гуцэрыеву. Для працягу праекту ў кастрычніку мінулага года маёмасць і абавязкі «Слаўкалію» былі перададзеныя новастворанай кампаніі «Недра-Нежын». Дакумент прысвечаны супрацы эканамічнай. Там не знайшлося месца зацікаўленасці кітайскіх кампаніяў прадпрыемствамі, звязанымі з беларускім вайскова-прамысловым комплексам. Праз такую схему Кітай, паводле агенцтва Reuters, спрыяе Расіі ў агрэсіі супраць Украіны. У Пекіне такую інфармацыю катэгарычна зняпраўджваюць. Беларускі прыклад – кітайская кампанія «Жэнь-Жэнь 5G», якая, між іншага, дапамагае Амкадору лукашэнкаўскага алігарха Александра Шакуціна набываць абсталяванне для вайсковых распрацовак. Именно эта компания помогала Пелингу в покупке абсолютных оптических энкодеров в Великобритании, а это тоже мы сообщали в парламент Великобритании. Ну и, собственно, эта компания в том числе стала одной из ключевой в материале азиатского издания Nikkei, где также рассказывается о том, как через китайскую компанию «Прокладку» обходятся санкции, закупается различного рода оборудование, которое потом используется военно-промышленным комплексом Беларуси для производства различного рода вооружения, которое потом поставляется в Россию. Роля Беларусі як магчымага пасярэдніка для перадачы зброі Расіі можа быць і адной з галоўных мэтаў актывізацыі стасункаў рэжыму Лукашэнкі з іншаю азіяцкаю краінай – Паўночнаю Карэяй. Днямі Пхеньян з трохдзённым візітам наведаў намеснік міністра замежных справаў Яўгеній Шастакоў. Гэта у Карэі балістычныя ракеты, якія яна вось толькі пачала будаваць. Праўда, гэта страшэнная падсанкцыйная справа. Атрымліваць у Карэі балістычныя ракеты, гэта крылатыя ракеты, гэта сістэмы залпавага агню. Вось тое, што можа прапанаваць Карэя. Што можна прапанаваць Карэі, гэта аўтамабілі, грузавыя, раней нават какие-то дробненькія парты, там на нейкія капейкі зноўку, пастаўляліся ў Паўночную Карэю.
Ну, асноўнае, што вось ляжыць на паверхні, гэта калійнае ўгнаенне і гэта прадукты харчавання. Тое, што так неабходна Паўночнай Карэі. Адметна, што візіт лукашэнкаўскай дэлегацыі ў КНДР быў праігнараваны дзяржаўнымі прапагандыстамі. Інфармацыя пра яго з'явілася толькі ў афіцыйным цэнтральным карэйскім агенцтве навінаў. 불확실하고 불안정한 우리 국가 주변에 Праблема не толькі ў тым, што дынастыя Кімаў, скажам, не шануе правоў чалавека ці знішчае палітычных супернікаў. Усё гэта, хоць і ў разы меншай ступені, ёсць і ў Беларусі. КНДР – адзін з нешматлікіх сапраўды таталітарных рэжымаў. Краіна з паўнавартасным культам асобы, з канцэнтрацыйнымі лагерамі і чысткамі патэнцыйных палітычных праціўнікаў, што не спыняюцца 70-х гадоў. Дзяржава, што можа пагражаць суседзям ядравую зброяй, але не здольная перадухіліць набліжэнне чарговага голаду. Цяжкі стан мясцовай сельскай гаспадаркі сёлета ў студзені прызнаваў нават сам Кім Чен Ын. Як з'явіліся гэтыя паведамленні, адразу была ж рэакцыя ў беларускіх незалежных СМІ, такого кшталту. Вось глядзіце, еўрапейская Паўночная Карэя сустракаецца з сапраўднай Паўночнай Карэяй. Перамовы, якія там ідуць, і тэмы, яны, напэўна, такія вельмі спецыфічныя, назовем гэта так. Тыя паведамленні, якія з'явіліся, яны ўвогуле ні пра што, мы не ведаем дакладна, якія там ішлі прамовы, што там рыхтавалася. А гэта могуць быць і пытанні зброі, гэта могуць быць пытанні рознага кшталту, каб Паўночная Карэя дапамагала Расіі праз Беларусь. Масква ўжо даўно махнула рукою на рэпутацыю Пхеньяну і не хавае нават вайсковай супрацы з КНДР. За збліжэннем Менску і Пхеньяну таксама стаяць палітычныя інтарэсы Кітаю, мяркуюць адмыслоўцы. Афіцыйны Пекін намагаецца сфармаваць негалосны альянс аўтарытарных рэжымаў, які ў заходняй прэсе атрымаў мянушку «Вось зла». Гэта жаданне Лукашэнкі пастаяць побач з дарослымі дзядзькамі. Бо зноўку, калі мы паглядзім на вось агучаны спіс «Вось зла», Кітай, Іран, Паўночная Карэя – гэта краіны з ядравай зброяй. Такая мара будуць казаць не Кітай, Расія, Паўночная Карэя, Іран. Будуць казаць Кітай, Расія, Паўночная Карэя і Беларусь. У пэўным сэнсе гэта Лукашэнку удаецца выдатна. Міжнародная ізаляцыя нашай краіны за апошнія 4 гады сапраўды імкліва набліжаецца да іранскага ці паўночна-карэйскага ўзроўню. На гэтым і рэпрэсіях супраць уласнага народу падабенства з азіяцкімі дарослымі дзядзькамі канчаецца. Александр Баразенко, Белсат.